У пераднавагоднія дні завітаць да галоўнага зімовага чараўніка марыць шмат гасцей. І таких налічваецца до 5000 человек штодзень. За веру ў казку и здзяйсненне мар. Я увидела Дедушку Мороза, Снегурочку, я увидела вьюгу, метелицу. Больше всего понравилось, наверное, когда водили хоровод все вместе. Вот, пели песню про елочку. Надо верить в это желание, что оно сбудется. И она тогда точно сбудется. Канцэнтрацыя чароўных месцаў у маёнтку велічная. Запаветнае жаданне можна загадаць на паляне, дзе размясціліся 12 месяцаў. Ці прайсці праз чароўны мост. Яшчэ адна кропка прыцягнення ўвагі – казачныя ялінкі, упрыгожаныя рознакаляровымі стужкамі. Гэта свайго рода казачная статыстыка. Стужкі завязваюць тыя госці, мары якіх, загаданыя ў маёнтку, споўніліся. Чароўная традыцыя прапісалася тут 4 гады таму. Але для того, каб цуда стало рэальнасцю, неабходна выкананне адной складаючай. Общее правило связано с тем, что чудо, которое исполняется в жизни человека, должно быть необходимым явлением, происходящим в его жизни, которое меняет эту жизнь в лучшую сторону. Яшчэ одна важная пераднавагодняя задача – разбор карэспандэнцыі. У гэтым чараўніку дапамагаюць усе казачныя жыхары маёнтка. А сёлета яшчэ адкрылі новую чароўную пошту і незвычайны цудометр. Дзякуючы лістам, якія дасылаюць у рэзідэнцыю прыбор, назапашвае чароўную энергію, якая ў навагоднюю ноч дапаможа чараўніку выканаць усе жаданні. Вось такая незвычайная візуалізацыя мар. Прибор, чудометр, встроенный в почтовый ящик Деда Мороза, считывает с детских писем волшебные кважелы, кванты желаний. И именно по количеству содержащихся в письму квантов желаний можно посмотреть, сколько волшебных сил в этом письме. І на гэтым казачныя навуковыя распрацоўкі ў рэзідэнцыі не заканчваюцца. Наступны казачны прыбор з'явіцца ў Карготы. Мы разрабатываем прибор, страхометр карготообразный, который будет измерять страхи. Ребята подходят, дотрагиваются до него. Если стрелка зашкаливает, они подходят к моей черной березе и избавляются от страхов. Зімовыя чараўнікі абяцаюць, наступны год будзе яшчэ больш насычаны на добрыя падзеі і радасць. Галоўнае, каб у вашым жыцці было месца для цуда і вера ў яго здзяйснення. Мы с Нученко желаем вам, чтобы ваше отношение ко всем новостям и событиям в будущем 2020 году было только со знаком плюс. С Новым годом, дорогие друзья! Пусть в новом году исполнятся все ваши заветные желания. Мира, добра, счастья, успехов в новом году. С Новым годом! Всего хорошего! Хороших новостей!